ведаеце, калі гэты дожджык скончыцца? Падкажыце, што рабіць? Добры вечар усім. А прывітанне, Буслік. Гэта ты так доўга па двары бегаў? Я. А навошта? Лужыны вымяраў? Нічога я не вымяраў. Я з хмаркамі размаўляў. А навошта? Прасіў, каб яны больш вады налілі, і лужыны сталі быццам мора? Што ты? Я прасіў, каб дождж перастаў. Мне здаецца, што гэта сонейка плача. І атрымалася ў цябе дождж спыніць? Зусім не. Хмары мяне нават не пачулі. А ўсё таму, што ў цябе ціхі голас. А я спрабаваў крычаць, але ўсё роўна майго голасу не чутно было. А хочаш, разам выйдзем на вуліцу і будзем прасіць хмаркі спыніць дождж? А давай! За мной, Буслік, хутчэй! Добры вечар, сябры! Прывітанне! Ау, дзе вы? Выходзьце! У. Чаму ты дзверы добра зачыніў? Так, вы куды? Хавацца! Ад каго? Нестар, ты не чуў грукат? Чуў, гэта ж гром. Во-во, ён нас испужаў. Вось мы і пабеглі хавацца. У нашым пакойчыку вы ў поўнай бяспецы, грому баяцца не трэба. Але ён такі гучны. Ну, нічога страшнага, навальніца прайшла, засталося дачакацца, калі скончыцца дожджык. А мы якраз і хацелі папрасіць, каб дождж перастаў ліць. І што, змаглі дамовіцца з хмарамі? Не, нас гром напужаў. Нестар, ты павінен нам дапамагчы дождж спыніць. У цябе голас гучны, ты пакрычы, каб хмары перасталі ваду ліць. Мне здаецца, што гэта сонейка плача. Давайце яму добры настрой вярнем. А, вось яно што. Нестар, ну падкажы, як сонейка развесяліць. А спачатку вы свае прапановы дайце. Я хацеў проста папрасіць дождж спыніцца. Нічога не атрымалася. Мая прапанова не падзейнічала. Я адразу пачынаю смяяцца, калі мяне паказытаць. Можа, і мы з сонейкам паказычам, а? Цёма, ты галава! Калі падсадзіце мяне высока, я змагу да сонейка дацягнуцца. Ой, ну і прыдумшчыкі вы, давайце спрабаваць. Нестар, падымі мяне, а Буслік Давай. заскоквай мне на плечы. Так, давай, Цёма. Ага. О, Так, Буслік. заскоквай. Цёма, трымайся. А. Добра трымайся. Буслік, Я ты дзе? трымаюся. Малайчынка, яшчэ. О, Добра трымайся. трэніруемся. Так, тры, чатыры, вось так. Малайцы. Ну што, Буслік, давай. А! О, ну што, і куды вы пакаціліся? Ой, гэта Буслік вельмі цяжкім стаў. О, я зваліўся, таму што ты мяне не трымаў. Ну што, будзем яшчэ піраміду спрабаваць будаваць? Не, толькі без мяне. Зноў Бусліка лавіць мне не вельмі хочацца. Ну што ж, тады яшчэ спосабы прапануйце, як будзем весяліць сонейка. А можа, мы станем шумець, грукатаць, гучна крычаць і напужаем хмаркі? Здорава ты прыдумаў. Давайце, тры, чатыры. А, не-не-не-не-не, чакайце. Мы можам так раскрычацца, што напалохаем усіх суседзяў і нават сонейка спужаецца. І яшчэ больш плакаць пачне. І дождж працягнецца да канца тыдня. Ох, не хацелася б. А можа, мы выканаем вясёлы танец для сонейка? Можам, толькі глядзець трэба, каб ногі не прамачыць. Ох, і прыдумшчыкі, давайце паспрабуем. Танчым пад дажджом, танчым пад дажджом. А вось мы пераскокваем лужыны. Опа, опа, опа. А вось быццам кропелькі дажджу. Оп, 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 оп. А вось мы слухаем гром. Чуеце? А ці не сонейка гэта? Убачыла наш танец у акенцы і смяецца. А дожджык, здаецца, спыніўся. Ура! У нас атрымалася сонейка рассмяшыць. І ні гром, і ні дождж нам болей не страшныя. Ай, нам весела. І ўсё навокал здаецца вясёлым. А цяпер можна запрасіць разам з намі сонейка паглядзець мультфільм. Сонейка, далучайся. Глядзім! Эй. Эх, а зараз усім дзеткам час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. А сонейку? І сонейку таксама. Добра, што мы і сонейка адправімся спаць у добрым настроі. А калі легчы спаць у добрым настроі, тады і сны вясёлыя убачыш. Тады жадаем усім самых сонечных сноў. І самых цікавых. Дабранач, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сонны дзень адпаўзае ў кут далёкі, Збеглі зайкі ўсе ў лясы, Змоўклі птушак галасы, І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.